Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Я адразу прапаную праверыць, ці добра мы падрыхтаваліся да сустрэчы птушак. Кася, якіх такіх птушак? Тых, што хутка з выры вернуцца. Зіма на двары. Птушкі толькі вясной пачынаюць вяртацца. Сапраўды, месяц, а то і больш прыйдзецца чакаць птушак. Але ёсць тыя пернатыя, што вяртаюцца раней за ўсіх. Хто адгадае, што гэта за птушкі такія? Дайце падказку, таму што птушак многа, усіх не ўзгадаеш. Калі я дам падказку, усе адразу здагадаюцца. Для гэтых птушак мы майструем спецыяльна дамкі. Дамкі шпакоўні? Значыць, вы маеце на ўвазе шпакоў. Правильно! Менавіта шпакоў я маю на ўвазе. О, яны абвяшчаюць надыход вясны. Значыць, трэба праверыць, ці ўсё падрыхтавана да іх сустрэчы. Можам гэта зрабіць адразу пасля праграмы. Калі будзем ісці на заняткі, давайце уважліва паглядзім, ці не патрабуюць рамонту шпакоўні. А зараз мы з Касей можам падзяліцца з вамі невялікімі сакрэтамі шпакоў. Мне будзе вельмі цікава даведацца. Думаю, што нашым гледачам таксама. Шпакі прыляцелі! Шпакі прыляцелі! Гэтыя птушкі сапраўды прылятаюць з вырыю аднымі з першых. Яшчэ ляжыць снег, а шпак ужо важна крочыць па зямлі. Шукаю ў прагалінах насякомых. А можа ён у гэты час яшчэ і хваліцца сваімі пёркамі. Сапраўдны моднік. Бліскучы чорны касцюм у жоўтыя кропачкі. А вы ведалі, што першымі з вырыю вяртаюцца самцы? Яны адразу пачынаюць будаваць гнёзды ў дуплах ці абжываць драўляныя дамкі шпакоўні, якія змайстравалі для іх людзі. Не для кожнай птушкі людзі будуюць прыгожыя дамы, але шпакі заслужылі такую пашану. Па-першае, яны вельмі добра ладзяць з людзьмі, ніколечкі іх не баяцца. А па-другое, гэтыя птушкі цудоўныя ахоўнікі садоў і агародаў. За цёплыя месяцы шпакі паспяваюць знішчыць да 6000 майскіх жукоў, мноства караедаў і іншых насякомых, якія наносяць шкоду ўраджаю. Таму людзі паважаюць шпакоў і вельмі хочуць, каб менавіта ў іх двор яны прыляцелі з выраю. Калі шпакі-самцы зробяць утульнае гняздо ці шпакоўню, з цёплых краёў вяртаюцца самачкі. Шпакі знаходзяць сабе пару і выводзяць птушанят. За вясну і лета яны могуць вывесці іх 3 разы. Яшчэ ў шпакоў ёсць цікавая асаблівасць. Яны цудоўна пераймаюць розныя гукі і могуць паўтарыць іх адзін у адзін. Так што не здзіўляйцеся, калі на дрэве хтосьці пачне мяўкаць, гаўкаць, пішчаць, як сірэна, ці ўвогуле загаворыць чалавечым голасам. Тое не чароўная птушка, а звычайны шпачок. Так што яны могуць запрасіць вас не на канцэрт вясновай музыкі, а на выступленне артыстаў-парадыстаў. Сёння будзеце прагульвацца па двары, звярніце ўвагу на шпакоў. Пацікаўцеся, якімі галасамі яны ўмеюць гаварыць. Дзякуй за знаёмства. Сапраўды, вельмі цікавыя птушкі. Дарэчы, адны з самых шматлікіх у Беларусі. Лічыцца, калі шпакі прыляцелі, пачалася сапраўдная вясна. Шмат шпакоў да добрага ўраджаю. А я ведаю яшчэ адну прымету. Уключу ў добраранак, абавязкова ўбачыш цікавыя мульцікі. Давайте зараз такі і паглядзім. Як вы лічыце, які лясны звер самы прыгожы? За гэта ганаровае званне могуць паспрачацца многія. І ліса першая запішацца на конкурс прыгажосці. А чым вавёрка горш? Ці нашы сваякі зайчыкі? Многія могуць пахваліцца і пухнатымі шубкамі, і доўгімі вушамі, і дзіўнымі хвастамі. Кася, а для цябе хто самы прыгожы з лясных жыхароў? Я лічу, што самы прыгожы гэта высакародны алень. Ён такі грацыёзны. Ад яго рагу вачэй немагчыма адвесці. Ён быццам спецыяльна існуе, каб фатографы рабілі самыя прыгожыя здымкі. А вы ведаеце, што існуе алень, у якога замест рагоў іклы? Жартуеш, Лесік? Зусім не. Скажу больш, гэты алень з ікламі не толькі бегае па лясных палянках, яму больш падабаецца плаваць. Вось гэта ты здзівіў, Лесік. Лесік,
Покажи, про якого монстра ти розказуєш. Я упевнена, що ти його просто видумав. Калі ласка, здзіўляйцеся. Прадстаўляю вашай увазе кітайскага вадзянога аленя. Кітайскі вадзяны алень жыве ў Кітаі і Сібіры. Калі захочаце адшукаць яго, адпраўляйцеся да ракі. Хутчэй за ўсё, алень з ікламі будзе чакаць вас там. Лесик, ты адразу адкажы, ён не кусаецца? Ікламі нас не забадае? Калі да яго блізка не падыходзіць і не дражніцца, усё будзе ў поўным парадку. Значыць, яго іклы для прыгажосці, не для таго, каб кагосьці пужаць. Без патрэбы, вядома, алень нікога пужаць не будзе. Але калі адчуе небяспеку, адразу выставіць вострыя іклы. Не, мы дакладна не прадстаўляем небяспеку. Дарэчы, у вадзянога аленя ёсць адна асаблівасць. Калі патрэбна абараніцца ад кагосьці, алень узнімае свае іклы. А калі ўсё спакойна і алень проста хоча перакусіць, то ён адкідвае іклы назад. Цікавая ўласцівасць. І трэба адзначыць, чаму гэтага аленя назвалі вадзяным. У пошуку новай пашы ён можа праплысці сотні кіламетраў. Асабліва, калі яму трэба схавацца ад драпежнікаў. Бывае, што алень плыве амаль пад вадой. На паверхні застаюцца толькі ноздры і вушы. Ой, які дзівосны наш свет. Ніколі б не падумала, што алені могуць быць з вялікімі ікламі. І яшчэ вадаплаўнымі. А зараз я прапаную ўсім адплысці у бок мультфільма. Мы не супраць. Давайте глядзець. Хлопчыкі, не ведаю, як вы, але я зусім не хачу адпускаць зіму. Няхай паляжыць, але хіба ты не хочаш, каб пацяклі ручайкі і пачалі цвісці расліны? Калі б можна было, то я б злучыла і зіму, і лета. Хачу і спёку, і снег адначасова. А ёсць такое месца на зямлі, дзе заўсёды і спёка, і лёд. Расказвай, і нам вельмі цікава пра гэта даведацца. Запрашаю вас у Чылі. Тут, у паўднёвай частцы плато Чайнантор, можна сустрэць нагрувашчанне вялізных іголак са снегу. Іх называюць кальгаспоры. О, а як яны там з'явіліся? Іх утварыла сама прырода. Асаблівасць гэтай мясціны ў тым, што сонейка ўвесь час грэе горныя вяршыні і снег пачынае таяць. Але адбываецца гэта менавіта такім чынам. Значыць, так атрымліваюцца снежныя іголкі. Толькі вельмі вялікія. Сапраўды, большыя за чалавечы рост. Сустракаюцца нават тыя, што выцягваюцца ўверх да 6 метраў. Снежныя іголкі тырчаць у адным месцы, а вакол зелянее траўка і квітнеюць кветкі. Прыкладна так. Заўважу, што ўпершыню убачыў і апісаў такую з'яву знакаміты вучоны-натураліст і вандроўнік Чарльз Дарвін. Здалёк снежныя іголкі нагадваюць людзей у аднолькавым адзенні. Сапраўды, некаторыя называюць гэтае месца снягамі-пакутнікамі з-за падабенства з працэсіяй манахаў. Проста неверагодныя карціны малюе сама прырода. А зараз з чылійскіх гор давайте перанясёмся ў дабраранак і засяродзімся на праглядзе мультфільма. А зараз надышоў час развітвацца. Жадаем усім цудоўнага дня! Верных сяброў і цікавых адкрыццяў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды зранку у нашым дабраранку! Не праспіце!